Александр Лукашенко сабраў сваіх прыхільнікаў на ўрачыстым сходзе, прысвечаным 3 ліпеня. Ён пачаў апраўдвацца за нядаўняе вызваленне палітвязняў, якому папярэднічаў візіт у Минск Кіта Келлага, спецыяльнага прадстаўніка Дональда Трампа. Почему их интересуют те, кто у нас, нарушив закон, находятся в местах не столь отдаленных? Для меня это больно. Кто-то, может, поговорил и забыл, а для меня это боль. Я эту проблему должен решить. Как? Только в ваших интересах. У нас что, цель? Чтобы они там сдохли? Не дай бог, конечно. Это же обвинят режим. Это же прежде всего меня обвинят. Поэтому к ним нормально относимся. Но тюрьма – это не курорт. У выніку сустрэчы Келлага і Лукашэнкі на волю выйшлі 14 палітвязняў. У тым ліку адзін з самых вядомых – лідар руху «Украіна для жыцця» Сергей Тихановскі. Пры гэтым ёсць інфармацыя, прынамсі, пра 8 палітвязняў, якія загінулі падчас утрымання ў месцах зняволення. Ці расследаваліся прычыны іхніх смерцяў, невядома. Згодна праваабаронцам, палітвязні загінулі ў выніку гвалтоўнага абыходжання, а таксама з прычыну жудасных умоваў утрымання і ненадання медычнай дапамогі. У Беларусі ёсць акно магчымасцяў для вызвалення палітвязняў, аднак гэта парадаксальным чынам можа станоўча паўплываць на устойлівасць рэжыму Лукашэнкі. Гэткую думку выказаў у эфіры студыі «Белсат» палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Любое вызваленне палітвязняў, яно адбываецца пры умовах угоды з нейкімі заходнімі структурамі. В дадзены момант ЗША, но, можа быць, пры добрым раскладзе еўразвяз падключыцца, а гэта будуць нейкія, менавіта угоды, это будуць нейкія пагаднення з рэжымам, то бок гэтая задача, якую ўсе мы хочам, яна дэ-факта, скажам, аддаляе ад перамогі над рэжымам. Яна нейкім чынам палітычна і ў міжнародным аспекце нават умацоўвае рэжым. Працяг крызісу ў адносінах Масквы і Баку. Напярэдадні суд у Азербайджане на 4 месяцы арыштаваў 8 расейцаў. Іх называюць прадстаўнікамі арганізаванай злачыннай групоўкі, ды вінавацяць у наркатрафіку. На здымках суда ў расейцаў бачныя сляды збіцця. Выданне «Важная історія» высветліла асобы 3 затрыманых. Яны праграмісты. На дадатак улады Азербайджану арыштавалі 2 працаўнікоў расійскага прапагандысцкага агенцтва «Спутнік Азербайджан». Іх вінавацяць у адмыванні грошай, незаконнай прадпрымальніцкай дзейнасці і дамахлярстве. Гэтыя дзеянні Баку былі адказам на брутальнае затрыманне ў Екатеринбурзе прадстаўнікоў азербайджанскай дыяспары. У выніку 2 з іх загінулі. Польшча 7 ліпеня аднаўляе памежны кантроль з Нямецчынай і Літвою. Такім чынам польскі ўрад плануе стрымаць плынь нелегальных мігрантаў. Мы усведомляем, что гэтае рашэнне мае пэўныя наступствы для свабоды перамяшчэння людзей, але задача памежнай аховы эфектыўна блакаваць неабгрунтаванае, несанкцыянаванае вяртанне мігрантаў з нямецкага боку, калі такое адбудзецца. У сваёй прамове Дональд Туск згрануў таксама сітуацыю на беларускай мяжы. Польскі прэм'ер-міністр прыгразіў Лукашэнку жорсткімі крокамі, у тым выпадку, калі ён працягне спрыяць нелегальнай міграцыі. Апроч таго, Туск раскрытыкаваў Літву і Латвію. Маўляў, Польшча выдаткавала вялікія грошы на ўмацаванне мяжы з Беларусю, аднак захада аказалася не надта эфектыўная праз нібыта недастатковае пільнаванне латышска-беларускага і літоўска-беларускага памежжа. І ў працяг тэмы. У Верхнядзвінскім раёне, што мяжуе з Латвіяй, знайшлі труп мігранта. Пра інцыдэнт паведаміў Дзяржаўны памежны камітэт Беларусі. Паводле следчага камітэту загінулы 29-гадовы грамадзянін Эрытрыі. Ведомства адзначыла, што падчас судмедэкспертызы на целе мігранта выявілі шматлікія пашкоджанні. Тупую траўму жывата, разрыў селязёнкі, пашкоджанне кішэчніка і ўнутраны брушны крывацёк. Па факце смерці мужчыны заявілі крымінальную справу. Як адзначае памежны камітэт, гэта ўжо 9-ы выпадак гібелі мігрантаў на беларуска-латышскай мяжы. Напярэдадні ўвечары ў Санкт-Петербурзе згарэў чарговы аўтобус МАЗ. Паводле інфармацыі відавочцаў, узгаранне адбылося ў маторным адсеку і хутка ахапіла салон транспартавага сродку. Кіроўца спрабаваў самастойна ліквідаваць пажар, але не даў рады. Полымя патушылі толькі прыбылыя на месца ратаўнікі. Ніхто не пацярпеў. Гэта не першы выпадак узгарання беларускіх аўтобусаў як у нашай краіне, гэтак і ў Расіі. Паводле аб'яднання «Белпол» у Беларусі з гэтай нагоды правялі адмысловае правяранне. У выніку ўзгаранні патлумачылі адсутнасцю дэталяў, якія цяпер немагчыма купіць за мяжою з прычыны санкцыяў.
У Беларусі з'явілася першая светладыёдная дарога. Свяцільнікі ўсталявалі на 8-м кіламетры трасы Р-39 Рагачоў-Жлобін. LED-маячкі працуюць ад сонечнай энергіі. Спецыяльныя панелі назапашваюць яе цягам дня, а пазней свецяцца, тым самым робячы разметку больш прыкметнай. Паведамляецца, што элементы умантаваныя наўпрост у дарожнае пакрыццё. Пры наездзе на іх кіроўцы змогуць пачуць выразны шумавы эфект, як сігнал, што яны выехалі па-за межы паласы. У гомельскім ДАІ спадзяюцца, што інавацыйная траса мусіць станоўча паўплываць на сітуацыю на дарозе, у прыватнасці знізіць колькасць лабавых сутыкненняў. Лета пара, калі сілавікі традыцыйна змагаюцца з макам. Пры гэтым у нашых суседзяў у Польшы і Літве захады супраць макавых кветак не прымаюць. Яны свабодна паўсюль растуць. Чаму ж макі знішчаюць у Беларусі? Адказы знойдзеце на нашым сайце belsat.eu. Антымакавы дэкрэт дзее ў Беларусі больш за 10 гадоў. Ён забараняе продаж насення маку ў кіёсках і на базарах, але пакідае дазвол на аптовы гандаль арганізацыям, якім гэта дазволіў урад. Для афіцыйных продажаў увялі спецыяльную упакоўку з расфасоўкай насення не больш за 200 грамаў. Паводле ініцыятывы Белпол, увядзенне макавага дэкрэту было лагічным крокам, каб супрацьстаяць распаўсюду наркотыкаў. Само па сабе насенне маку не з'яўляецца наркатычным сродкам, псіхатропным рэчывам, прэкурсорам ці іх аналагам. Аднак з насення маку, якое не было ачышчана спецыяльным чынам, спажыўцы навучыліся вырабляць наркатычны сродак опій. То бок, фактычна, насенне маку стала сыравінай для вырабу наркотыку. Але не ўвесь мак утрымлівае наркатычныя рэчывы. І менавіта той, што расце ўздоўж дарог, у палях, бяспечны. Таму ў еўрапейскіх краінах мак бесперашкодна квітнее. Але беларускія сілавікі, паводле Белполу, дзеля падвышэння паказнікаў знішчаюць і яго. Днямі ў Менску паставілі чарговы помнік міліцыянту. Між тым, большасць гледачоў ютуб-каналу Belsat News выступаюць за тое, каб у Беларусі з'явіліся помнікі творчым людзям. Гэта вынікае з запытання, праведзенага на нашым канале. Калегі задаліся пытаннем, якія помнікі павінны стаяць у Беларусі. У галасаванні ўзялі ўдзел 512 чалавек, і вынікі сведчаць пра выразныя настроі грамадства. 58% рэспандэнтаў выказаліся за тое, каб ставіць помнікі творчым асобам, якія стварылі беларускую культуру. На другім месцы героі і падзеі 2020 года, людзі, якія змагаліся за свабоду, 28%. Помнікі ваярам і сілавікам розных гістарычных эпох падтрымалі толькі 5%. 9% набраў варыянт з гумарам – бульбе, каровам, сасіскам. Ужо ўвечары навіновы эфір працягне выданне «Аб'ектыў». Я ж на гэтым з вамі развітваюся. Беражыце сябе і да сустрэчы.